Я, Иванова Ангелина, читачка Ворониловской сельской библиотеки, хочу прочитать вам уривок із поеми Якуба Колоса «Міхасьові пригоди». Дід Міхась знайшов припинок у свій літній відпочинок. Откажу вам за Михася. У поселку при колхасе и местинка самовита, там шумело морем жито. Ячмень, густый, зеленый, отбивал всем поклоны. Ветру, солнцу, дробным пташкам, и кузулкам, и букашкам, милым деткам, Насте, Стасю, но и нашему Михасю. Да Михася тут вигоди. Тут сады и огороды, где цветут так пышны маки, и дитячие присмаки. Морква, репа спокусная, рейка, хто їх обмінає. І Михась не раз украдком завітає з гэтым градком. А які тут пясочки, просто тешаться, яны вочки. І, здаецца, клічуць самі. Пагуляй, Михаська, з намі. Ну, як тут не пагуляць, не пабегаць минут 5. Ды чаму не разгарнуцца, ды ў пяску не скачануцца. Бегаў тут Михась гуляў, ды з пясочкам размаўляў. Не, цікавая мясціна, што нікол, то ўсё навіна, і для вока, і для вуха. Ты глядзі сабе, ды слухай. Прыглядаўся, ды гуляў, а дзе трэба памагаў.